У эфіры беларусацэнтрычны праект пара, усіх вітаю. Вучэнні захад даўно скончыліся. Нічога жудаснага ў Беларусі не здарылася. Як і мяжу польска-беларускую закрылі, а потым адкрылі. Всё працягваецца нібыта як і было. Ці не, ці самае цікавае толькі пачынаецца. На сувязі аналітык, грамадскі дзеяч Сергей Бульба. Вітаю. Прывітанне. Вяртаючыся да гэтых вучэнняў захад, там за 3 тыдні было зразумела, што нічога не будзе, таму што не было расійскіх кантынгентаў, ніякай канцэнтрацыі для нейкага ўдару. Але цікавае пачало адбывацца падчас вучэнняў і пасля вучэнняў. Я прыгадаю гэтыя дроны, так, якія атакавалі Польшу, хоць яны не баявыя дроны. Далей, Эстонію, у паветраную прастору Эстоніі заляцелі мігі, расійскія. Таксама праблема, нават Трамп выказваўся, што трэба збіваць гэтыя мігі. Пуцін пагражае ядравай эскалацыяй, так заэвалюявана, што можам ударыць стратэгічнай зброяй. Падумаем, выходзіць з гэтага мараторыю на нераспаўсюджанне далёкабойных ракет ці не выходзіць. Трамп на Генасамблеі ААН заявіў, што вайна будзе працягвацца, пакуль Украіна не пераможа. Вось не забярэ назад Крым, там іншыя акупаваныя тэрыторыі, ганіць еўразвяз, што купляюць вуглевадароды з Расіі. Намякае, што Украіне будзем дапамагаць. Ёсць таксама меркаванне, што это Трамп рукі ўмывае, што веру ў перамогу Украіны, еўразвяз дапаможа, краіны НАТО, якія знаходзяцца ў Еўропе, все будзе добра, а я все, удачы вам, ребята. Тым не менш, калі вось не гэты варыянт, то выглядае, што нейкая эскалацыя наспявае. А любыя дзеянні вось у краінах Балтыі, на Балтыйскім моры, любыя дзеянні ў дачыненні да Калінінграда, гэта гарантаваная проста падзея ў Беларусі. Вось што ўсе гэтыя тэндэнцыі азначаюць для Беларусі, для беларусаў, як ты лічыш? По-моему, беларусы пачалі актыўна выкручвацца, каб не ўцягнуцца ў вайну. Яны это заўсёды рабілі, але ж вот зараз, калі намецілася нейкае паразуменне са Злучанымі Штатамі, то нават Масква, по-моему, уже пачала хвалявацца. Калі спачатку Масква ставілася да кантактаў паміж Лукашэнкам і адміністрацыяй Трампа, як бы так, что называется, павярхоўна, халера з вамі, там гуляйцеся, ўсё роўна Трамп наш агент. Нам дапамагае, думалі. Да. Таму яны спакойна ставіліся. А вот апошнім часам яны пачалі заўважаць, як бы так, прыкметы сепаратызму, што беларусы, оказывается, свае нейкія мэты, свае задачы нейкія спрабуюць вырашаць, а не вот общесоюзныя, понимаете ли, вот не русский мир продвигать. Таму яны як бы захваляваліся. Глядзі, вельмі сімптаматычна было, калі цераз беларускую тэрыторыю пайшлі дроны, то беларускае міністэрства абароны вусна намесніка міністра, намесніка міністра абароны заявіла, што яны перадалі палякам этой цэлі у супрацоўніцтве, як бы так, во ўзаемадзеянні суправаджалі іх. То што это робіцца? Явно это в Москве все это не выкликало натхнення. Другое, что у Москвы не выкликало натхнення, яны это напрасткі выказалі, это найменне 2, як бы так, военных атташе Злучаных Штатаў. Яны шчыра сказали, что мы их не запрашали, это вот эти вот типа вот, эти вот союзнички, понимаете ли. А союзнички зараз, беларусы, я так разумею, Россия не выдзяляе грошы, якія абяцала ў тым ліку. Уже ж месяцаў 10, і нават болей прайшло з моманту, калі абяцалі это 1,5 мільярды на... 1,5 мільярда, это нішто. Я про сілавікоў. Мы ж разумеем, што не яны, як бы так, ёсць тыя, хто фармуе бюджэт. Яны якраз тыя, хто этот бюджэт хутенька паражняе. То от Лукашенко увесь час ён змушаны бегаць па свеце, недзе шукаць грошы менавіта на ўтрыманне вот этой вот доблеснай усё этой... ладно, не буду нікога абражаць, да, і так все зразумела. То бок, разумееш, з аднога боку небагата, але ж з другога боку дае магчымасць хоць неякіх утрымліваць. А зараз, што у Лукашэнкі атрымліваецца, не даставаць же свае з Арабскіх Эміратаў, ці з Ватыкану. Яно ж уже, разумееш, калі бярэш чужое, аддаваць то ўжо сваё, да.
То бок Ёсць інфармацыя ад кампетэнтных людзей, што не з арабскіх эміратаў трэба даставаць, што грошы вось у тым ліку ахвяраванні ў прэзідэнцкі спартыўны клуб, якія кашалькі Лукашэнкі плацяць, яны ідуць так спачатку ў Дубай, а потым там разам неяк супольна ўжо з эмірацкімі капіталамі это ўсё ідзе ў Аман і потым не атрымаецца нават гэта вынуць, нават калі захочаш. ну яны ж так і стараюцца, да, да. На апошнім узлёце крыпты сямейка вельмі добра паднялася, яны таксама вельмі былі заклапочаны куды-то схаваць так, каб потым ніхто не знайшоў. Але ж мы зараз з табой гаворым пра тое, што Лукашенко ўсё ж такі шукае не са сваёй кубышкі, каб карміць вот эту вот усю эту зграю слаўную, а ўсё ж такі, каб мець грошы адкульсьці звонку на это. Ты сказаў пра тое, што ў Маскве падазраваюць сепаратысцкія такія тэндэнцыі ў Менску падчас перамоваў з амерыканцамі, так? Што тут Лукашенко можа сваю гульню гуляць зусім не пра пуцінскую. Дык вось, яны падобнае падазравалі яшчэ ў 2020 годзе. І існуе версія, шаноўныя гледачы, яна можа быць, падаецца канспіралагічнай, таму што мы не можам пагутарыць вось так, як са спадаром Сергеем, зрабіць адкрытае інтэрв'ю, людзі гэтыя не свецяцца, але глыбока занураная ў тэму. Існуе версія пра тое, што ў 2020 годзе расейцы ўжо планавалі транзіт у Беларусі і ў Казахстане. У Казахстане ў 2021 ўсё нармальна зрабілі, Назарбаева не стала, а Лукашенко эту гульню пралічыў і хацеў падзеі 2020 года скарыстаць на сваю карысць. Сабраць людзей каля стэлы, каб пайшлі да палаца незалежнасці. Вот там ён ужо 9 жніўня 2020 года меўся бегаць з аўтаматам, меўся загінуць супрацоўніка МАПу, меліся падключыцца да справы сілы спецыяльных аперацый. І ўсё гэта Лукашенко хацеў прадставіць, як, значыцца, Расія напала, все, гібридная вайна, і паспрабаваць здзейсніць манеўр на захад, дзе на яго, як паказала сітуацыя, не ціснулі б з будь-якімі транзітамі, былі б толькі размовы. Пуцін зразумеў всю гэтую гульню. І войскі Росгвардыі, яны стаялі на межах з Беларусю, насамрэч, яшчэ да вот гэтага галоўнага дня галасавання ў 2020 годзе. І таму план прыйшлося памяняць вот просто на гвалт, без смерцяў і гэтак далей. І таму Лукашенко вось так выглядаў падчас першай сустрэчы з Пуцінам у Сочы, калі ён у нататнік запісваў там позы, жэсты, ледзьве не на каленях стаяў, прасіў прабачэння, все, здаю табе беларускі плацдарм, рабі што хочаш, а я пайду на транзіт. Ён жа абяцаў публічна пры журналістах, што транзіт все 25 годзе, дзецьмі клянуся, будзе транзіт. Зноўку Пуціна надурыў, і зараз могуць развязацца рукі, каб все ж таки Расія здзейсніла ўжо пачатае. Таму Лукашенко і шукае кантактаў з амерыканцамі, як все-таки утрымаць уладу. Тым не менш, ідуць працэсы транзіта. Мы записывали праграму «Карані праблемаў» з такім, з Артёмам Бруханам, это сакратар координацыйнай рады. Ён выказаў такое меркаванне, што такой кандыдатурай для транзіту, ну, Лукашенко будзе сітуацыю кантраляваць, але вось каб заняць пост прэзідэнта, такой асобай мог бы быць Мікалай Снапкоў, які курыруе кітайскі накірунак. Як ты лічыш, ці, ну, можа такое быць? Ну, глядзі, вот з той доўгай тэорыі, якую ты агучыў, я не зусім згодны. Я лічу, што это ўсё ж такі, ну, я спашлюся на таго ж генерала контрразведкі украінскага, якога ты таксама ведаеш, то от ён мяне заўсёды як бы так піць мяне, кажа, у нас толькі одно пытанне, кажа, ваши Тихановскія это проект ад пачатку Москвы, ну то бок Сергей Тихановскі ад пачатку проект Москвы, які пазней падхапіла ваша КДБ, зрабіўшы Тихановскую, да. Ці это ўсё ж такі адразу яны распрацавалі гэты план разам. Я тут згодны з табой, што расійскія аналітыкі, яны рэкамендавалі адначасова і Лукашенку, і Назарбаеву адысці ад улады, здзейсніць транзіт, патлумачыўшы тым, што стомленасць ад іхніх фейсаў, як бы так, у тэлевізары ўжо дастаткова крытычная. Ты хочаш сказаць, што это была гульня Москвы выключна, так? Да. А што не? Вот паглядзі, каго ўсіх гэтых каго падаставалі, хто гэта бегалі, там паказвалі вот это срачкі перакуленыя, ну. Это ж тая ж тэхналогія, іх рыхтавалі разам у адным цэнтры з Навальным, да?
Белыя Ну, сцягі, значыцца, пераможныя, такія былі планы, белыя бранзалеты, а людзі ўзялі і выйшлі пад бел-чырвона-белымі, нацыянальнымі. Што расейцаў напалохала, я мяркую. што расейцаў напалохала, нават у тым жа ж Вітебску, дзе яны былі ўпэўнены, што там народ прыбяжыць пад трыкалорамі, паспрабавалі, там 2 трыкалоры былі заўважаны, дык і то беларусы іх у прынцыпе выціснулі, сказалі, што это не трэба вы тут, ну. То бок, разумееш, да, Расія, але ж якраз Расія добра скарысталася сітуацыяй. Я ж шчыра упэўнены, што вот тое, што мы ўбачылі ў 20-м годзе, там было не пра змену ўлады, шчыра. Там было просто напалохаць Лукашэнку, каб ён стаў больш згаворлівы ў падпісанні якраз вот этих дорожных картаў. А тое, што байцы Росгвардыі былі значна раней, я пацвярджаю. То бок Лукашенко супраціўляўся, чаму ён так жорстка вот трымае зараз і Бабарыку, і Калеснікаву, таму што ён упэўнены, што это маскоўская гульня. Сергея выпустили только тому, что, ну, как подтримать вот это вот пустопорожний проект Светы, тому что она перестала увагу на себе стягивать. Вот яго запустили, бачиш, знову як би керівники держав з ним сустракаються, ну разом з ними вже, это сімейний бізнес, я так розумію, ну, сім'я уз'єдналася, на щастя усього, ті на нещастя усього білоруського народу. І зараз далі будуть дурити білоруському народу голову, да. Знову у Злучених Штатах яны там катаються. А Лукашенко абяцаў, дарэчы, вот была размова, калі выпускалі зараз у этой абойме са Статкевічам, мусіў выйсці і Бабарыка з Калеснікавай. Але Лукашенко это самое, вот на конт іх сказаў, это московское, это вот буду сидеть без конца. Вот я, прынамсі, маю такую інфармацыю. Но одно добра, што Расія саслабленая з-за вайны ва Ўкраінай, і рэалізаваць усё, што яны хочуць, ім у Беларусі не так і проста. Дык што ты лічыш датычна працэсаў транзіту ўлады? От Брухан сказаў, што все, транзіт гэты ў прынцыпе ідзе. Ідзе там з 22-23 года. Ты чакаеш, што вот мы атрымаем, вот, запішам нейкую праграму, я ўжо буду сядзець мантаваць, і тут навіна. Новы прэзідэнт у Беларусі. Што такое можа здарыцца ў найбліжэйшыя месяцы ці гады? І хто вот можа Лукашэнку замяніць? Тут маеш думкі? То, що ти Снапкова кажеш, що от Снапкову якби так і для Китаю добре, все це цудовно. Але ж, ну, Лукашенко відавочна, що він займається селекцією, що він шукає, на кого замяніць. Глядзі, тут ёсць такая развілка. З аднаго боку, ім вельмі падабаецца КНДРовскі сцэнар, то бок не пакідае яго ўсё ж такі жаданне пакінуць замест сябе Колю. Ну, але ж ён разумее, што Коля пакуль падрасце, то наўрад ці старэйшы Лукашенко дажыве. І калі ён нават на гэты час пакіне, напрыклад, Віктора Лукашенко, то не факт, што Віктор, як толькі не стане Александра Лукашенко, што ён не затусуе Нікалая так далёка, што яго свет больш ніколі не ўбачыць. Ён тут цудоўна разумее. Таму у тым ліку вот у сістэме МУС там пагаварваюць, ёсць такая, як бы так, ну вот чутка такая паміж імі, што быццам ледні Кубракова збіраюцца паставіць на гэты час. Таму што Кубракова асабліва безамбіцыйна, яго цалкам усё задавальняе, тое, што ёсць, то бок яго можна паставіць, і ён будзе трымаць, як бы так адчуваючы, што гэта сваё, падтрымліваць пэўны, як бы так, неабходны градус гвалту для ўтрымання краіны ў падпарадкаванні, для таго, каб дацараваць да таго часу, у прынцыпе, но грэць крэсла, грэць трон для таго, каб это самае Коля падросшы ўжо прыйшоў на ягонае месца. А дзе гарантыя, што Кубракоў потым гэтага Колю на трон пасадзіць? А халера яго ведае. Ну, заходзіць з таго, што ён якраз у адрозненне ад Карпенкова, ён не мае сваіх амбіцый, не мае ніякіх ні сваіх ні задач, нічога. Ну і, напэўна, яны ж любяць ствараць, што называецца, такі, ну, круг у задніцу, що называецца. Напэўна ж, неяк падвесіць яго такім чынам, каб на яго быў такі кампрамат. Я ж памятаю, Лукашенко вельмі добра асвоіў эту методыку. Я ўзгадываю, калі Галец, напрыклад, доўгі час быў в Рио, временно исполняющим обязанности міністра. І Лукашенко яго зацвердзіў паўнавартасным міністрам толькі пасля таго, як КДБ прынесла на яго крымінальную справу заведзеную. От тады Лукашенко паглядзеў, ага, гэты чалавек ужо нікуды не заскочыць, то ўжо можна зацвярджаць як бы так міністрам, да. Так што, разумею, яны ўсе сцэнарыі адыгрываюць.
Ну, што тычыцца Кубракова, я б сказаў, скандалы, інтрыгі, расследаванні. Але ўсё можа быць, сябры, напішыце вашыя каментары. Ці верыце вось што вот можа быць у Беларусі здарыцца такі варыянт, што Кубракоў стане босам. Сергею, я хачу ў такім жа духу працягнуць, значыцца, пагутарыць пра шпіёнскія сагі, пагутарыць пра чалавека, якога я ведаю, неаднойчы даваў мне інтэрв'ю, ты ведаеш, пра Анатоля Котава. Справа была яшчэ 21 жніўня. Раптам едзе ў Турцыю, дзе беларусаў, якія ў спісах на арышты, лёгка арыштоўваюць і дастаўляюць у Беларусь. І адтуль морам кудысьці знікае. Ці вывозяць, ці ён сам з'язджае. Што ты думаеш датычна Котава? Шмат падазроных рэчаў. Першая падазроная рэч, што ў тыя ж даты еўрапейскія выведкі поўным ходам вялі, а можа быць ужо і затрымлівалі стейкхолдераў пра крамлёўскай шпіёнскай сеткі ў еўразвязе. Сеткі, якая сеяла экспартхаусу, коаардынавала там розныя падпалы, сачэнні за прымежнымі тэрыторыямі, правакацыі і гэтак далей. Узялі намесніка, экс-намесніка кіраўніка спецслужбаў Малдовы Балана, там іншых дзеячоў. І от калі это здарылася, і Котаў знік, раптам у Турцыю рвануў, і все, і сляды ягоныя зніклі. А ён усё ж такі быў сакратаром, генеральным сакратаром Нацыянальнага алімпійскага камітэта, дыпламат, там працаваў у адміністрацыі Лукашэнкі. То бок, ён ведаў Віктара, ён ведаў такога Громава, гэта намеснік кіраўніка адміністрацыі Пуціна, які якраз такі курыруе спорт і курыруе прапаганду па Беларусі, па акупаваных тэрыторыях. І Котаў тым жа займаўся. Спорт, медыйка і гэтак далей. От што ты думаеш датычна Анатоля Котава? Ці не знаходзіўся побач з намі, ну, такая сур'ёзная асоба, якая займалася цёмнымі справамі? Ну, ты ведаеш, для мяне Котаў, да, ён, канешне, з былых чыноўнікаў, по-своему, як бы так, скажем так, абгабляваны сістэмай. Дык у нас іх багата, ад Латушкі пачынаючы, ну, Латушкі, Кавалеўскія, ну, у нас багата такіх персонажаў. Яны цалкам, да, яны вот адфарматаваныя этой матрыцай, да, яны як бы так, нават у нармальным такім жыцці яны застаюцца, па ім відаць, што это чыноўнічая гадоўля. Котаў таксама ўваходзіў у ініцыятыву ультыматум для Лукашэнкі. Якраз Котаў па сваёй лініі апекаваўся кантактамі з польскім МЗСам. Ініцыятыва, ў прынцыпе, я лічу, што это якраз тая самая ініцыятыва, якая прымусіла Лукашэнку выпускаць уже недзе з год хаця б по 20, по 30 чалавек. Это была тая самая дамоўленасць. Глядзі, сэнс у тым, што вот эта ідэя наконт перакрыць мяжу з еўразвязам і патрабаваць ад Китая, каб Китай, скажем так, пакамунікаваў з Пуціным і з Лукашэнкам, это якраз, ну вот это з нашай этой ініцыятывы, да. Мы якраз пікетавалі кітайскую амбасаду, і мы якраз пра то самае. Я памятаю, я яшчэ на нейкім этапе, мусіць, гады 2,5 там і камунікуючы з прадстаўнікамі польскага МЗСа, таксама мы тады прасілі, ну это прыватна тады было. Я кажу, слухайце, ну вот калі вы перакроеце мяжу і патрабуеце вызвалення беларускіх палітвязняў, у тым ліку і пачобута, то Лукашенко нікуды не дзенецца, ён пойдзе на это. При мінулых парламенце, при мінулым сейме палякі сказалі, што это надта вялікія затраты, мы не можам, эканамічныя страты, мы не можам на это пайсці. Але ж далей вот якраз Котаву ўдалося МЗСаўцу пераканаць, што это сур'ёзны інструмент. І калі Дуда яшчэ быў прэзідэнтам, ён ездзіў да Сі Цзіньпіня, менавіта вот тады адбылася эта дамоўленасць про тое, што Кітай патлумачыць Лукашэнку, што ўсё ж такі трэба сябе паводзіць больш-менш прыстойна. І вот тут, разумееш, тут мне задаюць пытанне, а чаму тады Лукашенко ў першую чаргу не вызваліў то самае пачобута? А пачобуту было прапанавана. Рэальна пачобуту было прапанавана, але ж праваць пачобут вот прыкладна ў такім жа стылі, як Статкевіч. Ён заявіў, а чё это я поеду? Я хочу заставацца ў Беларусі. Адпаведна, як бы так, Лукашенко пачуўшы это, не пагадзіўся. Я думаю, што ён і ад Статкевіча, калі б ён заранее пачуў, то яго б таксама выкрэслілі.
Але ж Мікола, ну як бы так, ну от сыграў як бы так малайчына ён у гэтым плане, і дух праявіў і даў магчымасці ўсе, да. Ну, таму вот тое, што рабіў Котаў, я лічу, што это як бы так вельмі сур'ёзная была. У адрозненне, разумееш, увесь жа час у нас жа ж типа вот у нас ёсць тыя, хто мусіць змагацца за шчасце беларускага народа, это Святлана Ціхановская, якую калі запытваюцца, чаму пры абмене шпіёнаў паміж Расіяй і Беларусю, чаму ніводнага беларуса не вызвалілі, на што Святлана як бы так са здзіўленнем типа а мы што, а мы. То бок яны ніколі это пытанне не падымалі. Пытанне вызвалення палітвязняў увесь час якраз падымала вот эта ініцыятыва ультыматум для Лукашэнкі. Але зараз усе хочуць прымазацца да вот этих вот вызваленняў, калі там дзясяткамі палітвязняў ўсё ж такі вызваляюць. Сергею, мне таксама не хацелася б, каб Котаў апынуўся шпіёнаў, крамлёўскім шпіёнам, так? Ну, нават вот гэты маршрут у Турцыю з Турцыі морам, шлях эвакуацыі расійскай агентуры, высокай агентуры. Быў выпадак у 23-м годзе, быў такі кіраўнік эстонскай партыі Коос Иванов, пракрамлёўская асоба, яго збіраліся затрымаць, ён даведаўся, і ён змог дабрацца да Турцыі, там яго ўжо вывезлі морам і апынуўся ў Сочы. Таму ну, шмат такіх прыкметаў, якія паказваюць, што з Котавым нешта не так. Хоць мы рабілі з ім гутаркі, ён казаў грунтоўныя рэчы. Ініцыятыва перакрыць мяжу, ну, калі это як інструмент уплыву, кароткатэрмінова выпусцілі палітвязняў, гэта добра, а калі б надоўга закрылі гэтую мяжу, ну, это ж выгадна Крэмлю было б. Вось, таму такое спрэчнае пытанне, калі, ну, а от Котаў знік, і што застаецца? Застаецца абмяркоўваць, от чаго ты в эту Турцыю паехаў? Таму, Анатоль, калі вы нас чуеце, калі вы на сувязі, калі ёсць магчымасць, ну, калі ласка, патэлефануйце, напішыце, давайце пагутарым. Ну, разам з тым я не здзіўлюся, калі все-таки Анатоль Котаў аб'явіцца. Магчыма, нейкія ідэі там дыялогаў, круглых сталоў. Ён не супраць быў бы такіх ідэй, мне здаецца. Моя стаўка, што все-таки з ім усё нармальна, і хутка мы пра Котава пачуем. Евген, я не маю як бы даставернай інфармацыі, таму я не стану выказваць ніякіх версіяў. Я не упэўнены, што ён, напрыклад, вот на этом карабліку кудысьці ўплыў. Ну. А што магло стацца? Час покажа. Ну, слухай, давай не будем это самое, комиксы маляваць, а давай заходзіць ўсё ж таки хотя б з нейкай інфармацыяй, да. На сённяшні дзень мы не маем, ніхто ні інфармацыі па ім не мае. Ну, вяртаючыся, можа, мы ўсё ж таки да транзіту вернемся? Давай, да, вельмі цікава. Ну, ты ўжо назваў Кубракова, хто яшчэ? Ну, слухай, ён і караніка вырошчваў, ну, да караніка прыглядаўся. Мы памятаем слова Лукашэнкі, калі ён выказаўся, што да, я вот тут вот прыглядаюся, хто можа стаць прэзідэнтам, як бы так, але ж, ну, вот бачу, што толькі, типа, ну, ён сябе бярэ за эталон, это ён адзін, ён 100%, а астатніх ён кажа, ну, вот там, типа, 20-30% ёсць пэўных якасцяў неабходных для прэзідэнта, але ж вот такого вот непаўторнага, як ён, то ён просто вот не знаходзіць, да. Таму, разумееш, в этом плане, ну, Снапкова я не ведаю, не настолькі ведаю это персонажы, каб я мог меркаваць. Як бы, да, з аднаго боку эканаміст, все. Але ж, слухай, я нават не про этот транзит, я про транзит, які вот китайского груза. То есть про Котова, про вот это. Глядзі, палякі сур'ёзна ўзялі на ўзбраенне, але ж палякі падрыхтаваліся. Глядзі, вот калі Польшча перакрывала мяжу з Беларусю, дарэчы, у этой самой памежнай зоне, ну, якая вот паміж Беларусю і Польшчай, як гавораць польскія чыноўнікі, мацюкаючыся, кажа, 80 аўтамабіляў асталося польскіх. Яны вот весь час і прастаялі там, да. Я нешта чытаў, прапаганда паведамляла, ледзьве там не 1500 фур апынуліся польскіх у Беларусі, вось мы іх затрымліваем, назад не адпраўляем. Вот это мяне здзівіла. Столькі год ідзе вайна, значыцца агрэсары, 5-10, 1500 польскіх фур. Вот табе і рыл палітик. Не ведаю, ці верыць гэтай лічбе, но прапаганда пісала. Да. Але ж глядзі, вот ты гаворыш пра абмеркаванне Котава, што это выгодна Расіі, каб мяжа была закрыта. Нават Беларусі это невыгодна, таму што Беларусь мела, ну, недзе по $500 000 штодзённа на вот этом транзіце.
от 300 тысяч до 500. То бок, а тым больш для России, по тэрыторыі якой праходзіць большая частка это китайского шляху. Ну, дык То ні бок я не Беларусі, ні думаю, что это для Лукашенко это России. выгодна не было. Да, да, А да, да, для да, да, Расіі да. кропля ў моры. Ну, на сённяшні дзень, калі Лукашенко не выдзяляюць нават 1,5 мільярда, якія ты кажаш, што это кроха, што это кропелькі, то гаворыць, што для Расіі это таксама зараз грошы. Ну, $500 мільёна на вайну ўжо патрацілі мінімум. Но. Дык вот я до таго, што глядзі, што Польшча это зрабіла абсалютна прадумана. Толькі Польшча з магутным яе патэнцыялам, з яе магутным войскам раптам перакрывае мяжу. То бок яўна ўзнікае адразу адчуванне, што ну, вот навучанне это просто нагода. Так вот, глядзі, в маім разуменні Польшча поступила вельмі хітра. Польшча тут пераследавала одну сур'ёзную мэту – это пераняць на сябе менавіта, скажем так, ну вот эту ролю вартаўніка брамы на захад. Все. То бок яны забралі цалкам у Лукашэнкі зараз ключики от этой брамы. То бок раней ён выпендрываўся, ён расказваў, што захачу это перакрыю, захачу не, захачу пропушчу, захачу не. А зараз Польшча, глядзі, яны падрыхтавана, яны зрабілі вельмі вялікія транспартныя хабы, лагістычныя хабы бліжэй да беларускай мяжы палякі. А яны там канцэнтруюць тавары, яны выйшлі з прапановамі на Прыбалтыку, на Чэхію, на Нямецчыну. З прапановай, што вот глядзіце, кітайскія тавары ідуць, кітайскія кантэйнеры загружаныя ідуць у адзін бок, а давайте мы іх загружаць таварамі нашага рэгіёна, адпраўляць кітайцам туды, як бы так, то бок двайны бізнес, разумееш? І вот роўна перад тым, як закрыць мяжу, палякі запусцілі першы цягнік, от менавіта ўжо з таварамі, з таварнай номенклатурай вот адсюль. То бок яны Кітаю Спробны паказалі, шаг. глядзіце, якія выгоды вас чакаюць, да. І пасля гэтага яны смела закрываюць, з разуменнем, што кітайцы хутка будуць тут, і што пры дапамозе кітайцаў яны значна хутчэй дамовяцца з Лукашэнкам, што зараз адбываецца. Ну, можна было Лукашенко бы на палякаў прыязджаў. пакрыўдзіцца, Сергею, што вот такія зубастыя, што з эканамічных перакананняў тут хочуць пазіцыі Беларусі падсядзець. Але пасля таго, што здарылася з мігрантамі, вот это вот, значыцца, агрэсія, дроны нейкія лятаюць, все гэтыя небяспекі, ну што ты скажаш датычна палякаў? Тут жа ж прэтэнзій не прад'явіш. Ну, слухай, ну польская дзяржава вырашае свае задачы. Відавочна, што ніхто не стане за нас, як бы так, ну не хочам мы быць этим хабам, калі у нас. Вот я роль Лукашенко оцениваю, это для России это такие, это паскудный завхоз с паскудным характером. Ну, але ж паколькі такога ж таленавітага няма і такой же арыентацыі, я маю на увазе геапалітычнай арыентацыі, як ён, то прыходзіцца цярпець такога. Ну. Таму, да, палякі пайшлі на то, што вот таким вот жорсткім крокам яны просто вышыблі з-пад Лукашэнку табурэткі, што не ён цяпер будзе хабатрымальнікам. Все, Польша на сябе это перацягнула ролю. Глядзі, ўжо прыязджаў это самы міністр замежных спраў прыязджаў у Польшчу, у Беларусь прыслалі, як бы так, чыноўнічка, я разумею, больш жорсткага. І натуральна перад Лукашэнкам пастаўлена пытанне, каб Лукашенко тэрмінова з Польшчай замірыўся. Таму што якраз вот тут вот развілка паміж інтарэсамі Москвы і Китая, то, што Москва зацікаўленая далей вот этой гібриднай сваімі методамі, этой нелегальнай міграцыі, насычаць Еўропу для патрэбнага ёй моманту. А якраз у інтарэс Лукашэнкі, у прынцыпе, Кітай пабачыў, што Лукашенко мусіць наадварот з палякамі сябраваць. І якраз тыя санкцыі, якія атрымала Беларусь за Расіяй, Кітаю тут не вельмі не натхняюць яны яго. То бок, натуральна, Польшча патрабавала вот вуснамі таго чыноўніка, які прыязджаў у Мінск. І там усё было як бы так не публічна. Адзінае, што Лукашенко папрасіў, што дайце захаваць твар. Ну. То бок, палякам ужо перадалі, што ўсё это мір, дружба, жвачка. Мы вас любім, але ж вот просто ад вашага нараджэння. Ну, але ж просто, ну, часова забыліся, памутненне, то даруйце, да. І натуральна, Дзень народнага единства. Да, Лукашенко зараз ездзіў у Москву, таму што трэба вырашаць як бы тое заданне, якое даў Кітай. Дык я не зразумеў, ці чакаеш ты яркіх падзеяў у Беларусі ў наступныя месяцы? Асабіста я часам адчуваю з гэтыя моманты, памятаю, адчуваў перад траўнем 21 года. Будзе пераломны момант, я думаў, пазітыўны ён будзе. І амаль што ў тыя дні здарыўся самалёт Ryanair.
так, і все пайшло абсалютна ў іншым кірунку. У восенню 21 года там рыхтавалі ўжо спісы на вызваленне палітвязняў, спіс Васкрасенска, таксама гэтую ініцыятыву, на жаль, развернулі. Вайна, адчуваў, што будзе напад, задоўга ў 21 годзе пісаў, што будуць ракетныя ўдары з Беларусі па ўкраіне. Мне вось так каля скроні пальцам крусілі. Здарылася вайна, ну от захад апынуўся непадрыхтаваны там, каб у тым ліку ў сваіх інтарэсах за Беларусь змагацца са стратэгічных перакананняў, каб потым у будучыні не было вайны. Ну, сёння здаецца, што нічога не будзе, летаргічны сон будзе працягвацца. А от як табе падаецца, у такі ж моманты і здараюцца гістарычныя рэчы, дык ці чакаеш ты чагосьці ў наступныя месяцы? А Евген, змены адбываюцца тады, калі ўлада, як бы адчуўшы, што ўсе ворагі панішчаныя, а ўсе задачы вырашаныя, можна прылегчы адпачыць на лаўрах, то Лукашенко сабе ніколі не дазволіць. Ягоныя ўнутраныя страхі, ягоная псіхатып, ён сабе такога ніколі не дазволіць. Ён увесь час іх трымае ўсіх сілавікоў у тонусе. Таму, слухай, ну вот калі толькі Москва ўсур'ёз зоймецца, тады да. Я нават дапускаю такі варыянт, што вот это ударны кулак з беларускіх сілавікоў, які рыхтуецца разам з Карпенковым. Дарэчы, от учора гаварылі з сябрамі, яны кажуць, што ўсё ж такі па Міністэрству абароны вагняроў значна больш растварылася, чым па Міністэрству ўнутраных спраў. І глядзі, якое супрацоўніцтва зараз ідзе паміж гэтымі ОСНамі карпенкоўскімі разам з ССО беларускімі, ну вот Міністэрства абароны. То бок увесь час ідзе, скажем так, узаемадзеянне, наработка, прыцірка, то бок сумесныя навучанні і Альфа тут КГБшныя, ССО і карпенкоўскія тыя падраздзяленні. То бок фармуецца нейкі ударны кулак, і я не ўпэўнены, што это для Лукашэнкі. То бок, разумееш, калі Москва вырашыць жорстка падысці, у прынцыпе скарыстаць той ударны кулак, які яна падрыхтавала беларускі, то тут будзе два варыянты. Ці Лукашенко нешта пагодзіцца ўсё ж такі на ўдзел у гэтым. А калі не пагодзіцца, то ну вот я тады думаю, што Москвы хопіць, як бы так, сваіх нейкіх механізмаў, закладзеных кансерваў для таго, каб, у прынцыпе, тут у Беларусі быў той кіраўнік, які будзе выконваць тое, што Маскве патрэбна. Вот эта гульня са штатамі, яна сапраўды Маскву вельмі не натхняе, таму што Масква прывучала Беларусь, што грошы это толькі на ўсходзе. То бок і палітыка, і грошы, і ўвогуле развіццё Беларусі это толькі вот усход, Расія, што вот сюды вот глядзіце, і не інакш, другі бок вам не дазволена. Так глядзі, вот за вот час кадэнцыі Трампа ўжо 7 сур'ёзных дэлегацый было са Злучаных Штатаў. Не все нават з іх афішаваліся. Частка была у тым ліку, чаму я пра Тэрцеля сказаў, таму што Тэрцель якраз это саме пікаваўся. Ён вот перахапіў той сцяг, які нёс Макейда. І ён апікаваўся якраз захаваннем этой самай Беларусі, бегаў як бы так па свеце, па сваіх каналах, як бы так узаемадзейнічаў. То глядзі, зараз яны што плануюць? Ну, іх зараз у пэўным плане эйфарыя. Усе разумеюць, да, што з Белавія не атрымалася так, як ім хацелася. Таму што Лукашенку марылася, што это, ну, па-перше, за ўсё это не знялі санкцыі, а прыпынілі санкцыі. Это не ОДА, это General License. General License, она отменяется, ну, за 5 минут. Тут не трэба не збіраць ні Кангрэс, нікога, каб прыняць это рашэнне. Раз. То бок яны цудоўна разумеюць, з кім работаюць. Другое, Лукашенку нават ягоны персанальны борт, лятачок ягоны, не вывелі з-пад санкцый. 2. Третье, забаронена лятаць у Расію, то бок Лукашенко спадзяваўся, што Белавія зараз падхопіць поток беларускіх, у сэнсе расійскіх турыстаў, будзе іх вазіць па ўсім свеце, атрымліваючы ад гэта неймаверныя гешэфты. Не халеру, это таксама забаронена, нічого з гэтага не работае. То бок насцярожанасць Украіны, што такім чынам зараз пойдуць тавары двайнога прызначэння прамым шляхам на Маскву, Белавія будзе вазіць, таксама не спраўджваецца. Ну, але ж глядзі, у іх на чым базуецца іхняя эйфарыя, таму што яны ж запрасілі, адміністрацыя Лукашэнкі запрасіла ўсю сям'ю Трампа з Меланіяй і з Кушнерамі, з абоімі Кушнерамі, да. Карані з Налібакаў. Ці з Наваградчыны. З Наваградчыны партызанская барацьба падчас Другой сусветнай, цудам выжылі сакральнае месца.
Да, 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 да. Больш таго, глядзі, зараз, як шахцёры гавораць, трэці руднік арганізуецца на салігорскім калійным камбінаце. Дык от, як бы так, будзе ў нейкай форме агучаная прапанова кушнерам увайсці ў акцыянеры. Для таго, каб іх завязаць, каб яны сталі на ўвесь час лабістамі беларускага калійнага камбіната, у спадзяванні на тое, што Штаты будуць забіраць весь аб'ём і там ужо ўвесь па сваім рэгіёне як бы раскідваць. Лукашенко спадзяецца, да, вот на сённяшні дзень яго вельмі натхняе, што ён будзе атрымліваць усё ж такі грошы ад Злучаных Штатаў, а Злучаныя Штаты, ну, не будуць патрабаваць ад яго. Я это звычайно блізкі сусед, той, хто укладае грошы, ён патрабуе там, а давайте вы будете на нашем языку говорить, вы смотрите вот на своим вот этим вот не говорите, потому что нас это вот бянтэжыць. А Злучаным Штатам пофиг, блин. Разумееш, яны далёка, для іх галоўны бізнес, все. Таму я чакаю, да, сапраўды, то самае тое, што бліжэйшым часам будуць выпушчаны яшчэ каля 300 палітвязняў. Ну, як гавораць амерыканцы, цынічна ацэньваючы то самае закладнікаў. Ну, яны іх так і называюць, да, да, да. Ну, а до конца года агулам можа быць вырашана пытанне ўвогуле з усімі палітвязнямі. Ну. Так што амерыканскі накірунак, ён вельмі ласы для беларусаў, але ж Расія будзе думаць, як нашкодзіць так, каб это не спрацавала. Таму я не здзіўлюся, калі вот это ударны кулак рыхтуецца не для таго, каб Лукашенко ім кіраваў, а нехто другі, каго Масква ўсё ж такі паставіць, магчыма, нейкім нават гвалтоўным метадам. Таму і спробы манеўраў Лукашэнкі, калі яны сёння маюць месца, могуць выклікаць такую рэакцыю ў Беларусі, такія падзеі, што все здзівяцца, сапраўдная будзе турбулентнасць. І агульная эскалацыя, нельга будзе абысціся ад Беларусі, таму выдыхаць не мае сэнсу. Могуць адбыцца самыя нечаканыя падзеі. Сяргею, дзякуй за ўдзел у гэтым выпуску. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Не гледзячы ні на што, пакуль мы жывыя, жыве Беларусь.